для Лукашэнкі вельмі важна паказаць, што 2020 год гэта была памылка ўсяго беларускага грамадства. Што беларусы захварэлі ўсе масава псіхозам пасля ковіду і масава начыталіся нехты, наглядзеліся 6 ТВ і зрабілі няправільны выбар, тому што вось гэтыя экстрэмісты ім там штосьці галаву задурылі. Але насамрэч все так у Беларусі любяць Лукашэнку, што не ведаюць, куды пайсці пра гэта сказаць. Вось, мне падаецца, гэта галоўная яго ідэя будзе ў гэтай кампаніі. І ўся гэтая вертыкаль, уся гэтая сістэма, усе гэтыя людзі, якіх ён зрабіў такім цэнтральным штабам выбарчым, яны менавіта зараз і спрабуюць выбудаваць кампанію з гэтым падыходам, што вось бацька за бацьку, у нас адзіны, не ўхадзіце, калі ласка, кожны тыдзень едзе, калі кудысьці едзе, там выходзіць бабулька какая-то прыемная вельмі, да, і кажа, не сыходзьце, куды ж вечна правіце, калі ласка намі, мы куда ж мы без вас? Куда ж мы без вас? Ну, канешне, гэта бабулька трасушымися рукамі і голасам, потому што ей сказалі, падумай, інакш сказаць. Вось, але у гэтым сэнс яго будзе дзеяннем. І вось, калі мы беларускія палітыкі, будзем казаць, гэта ўсё незаконна, тое, што там адбываецца ўнутры краіны. Все гэта, мы гэтага не чапляемся, займаемся вось тут сваёй у каардынацыйнай радзе нейкай там абмяркоўваем нейкія стратэгіі, як мы будзем паміж сабой далей жыць. Ну, прабачце, тады мы не зусім беларускія палітыкі. Я думаю, што гэта ўсё ж такі, ведаеце, інтэлектуалы, якія абмяркоўваюць у сваём коле, вось на кухні можна так пасядзець і абмяркаваць. Калі ж мы ўсё ж такі кажам пра Беларусь, большасць беларусаў не з'ехалі. Давайце пра гэта не забываць. Як бы нам не хацелася казаць, што вось большасць беларусаў з'ехалі, а там засталіся адзінкі, наадварот, з'ехала шмат. Гэта вялікая сіла, якая з'ехала. Але большасць беларусаў унутры краіны, яны там яшчэ жывуць, яны там працуюць. Яны таксама хочуць палітычных зменаў. І калі мы з імі не будзем працаваць, калі мы не будзем ім нічога прапаноўваць нават, так яны нас забудуць. Яны забудуць, што ўвогуле існуюць дэмакратычныя сілы, што ёсць дэмакратычная альтэрнатыва, ўвогуле, што такое дэмакратыя, што ёсць нейкія палітыкі, якія прапаноўваюць іншы шлях краіны. Яны будуць бачыць толькі адзін шлях, за бацьку. Вось. І я думаю, што гэта вельмі важна, каб людзям даваць ўсё ж такі нейкую прапанову. Канешне, ёсць меркаванне, што ўсё гэта вельмі небяспечна. Ну, вось я, напрыклад, прапаную падыход, калі ісці на участкі, то галасаваць супраць усіх. Гэта не порціць бюлетень, не знішаць яго, то бок, вельмі складана, зразумела, калі чалавек будзе знішаць бюлетень, то, канешне, будзе да яго пытанне, вось, могуць затрымаць. Калі фіксаваць, фатаграфаваць, таксама могуць быць пытанні. Але проста прыйсці і прагаласаваць, проста адну галачку паставіць, яны не змогуць глядзець, за каго ты ставіш. А нават калі змогуць. Ну, добра, прыйшоў просты працоўны чалавек. Ну, не хоча ён за Лукашэнку сёння галасаваць. Прыйшоў ён прагаласаваць супраць усіх. Ні за кога не хоча галасаваць. Яго затрымаюць, а ён не быў супраць моцна Лукашэнкі. Ён не быў там за дэмакратыю, ён проста хоча, проста адстаньце, я прыйшоў, вось, ці не туды паставіў. Вось я не туды паставіў, хацеў за Лукашэнку паставіў супраць усіх, волноваўся. Дадуць новую адміністратыўную ту самую статью, што калі ты галасуеш супраць Лукашэнкі, штраф альбо 15 сутак. Ну, гэта жарт, конечно. Тэарэтычна, канешне, яны могуць зрабіць все, што заўгодна. Я тут пагаджуся, але тады прыйдзецца ім перасаджаць больш за мільёны чалавек. Вось, калі мы будзем казаць усім... Мне падаецца, Артём, псіхалагічны такі момант, што нават тыя людзі, якія будуць, як яны там будуць лічыць? Можа, і будуць лічыць, і калі яны будуць бачыць, што гэтыя тысячы людзей, там мільёны людзей ставяць супраць усіх, а яны бачаць, што іх там кіраўнік камісіі піша там 86% за Лукашэнку. Гэта нават псіхалагічна, я думаю, для іх таксама будзе, не вельмі прыемна, да, разумець, што... Канешне, а я вам скажу нават больш. Все ж таки аб'ектыўную інфармацыю Лукашэнкі потым перадаюць КДБ. І сэнс у тым, што ён зараз ідзе на перапрызначэнне, але зразумела, што вось гэты тэрмін, яго хутчэй за ўсё будзе апошні. І чым больш мы прыйдзем і прагаласуем супраць яго, то бок супраць усіх, тым больш шансаў, што ён пойдзе на транзіт хутчэй.
Таму што ён зразумее, што 20-й год была не памылка людзей. Ведаеце, гэта нават для нас магчымасць пераканаць всю сістэму і ў тым ліку яго, што ўсё, сыходзь. Вось людзі кажуць, як нам паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі? Мы ж не можам выйти і сказаць сыходзь. Можам прыйсці і ў бюлетэне праставіць. Вось такім чынам паказаць яму сыходзь. Так, сфальсіфікуюць, зразумела, што ён менавіта на наступны дзень он не выйдзе, скажа, ну, я бачу, што прагаласавала супраць мяне там столькі людзей. А ён разумее, што сістэма не перабудавалася. У краіне ёсць частка людзей вельмі вялікая, а можа нават і большасць, якая не хоча яго. І гэта будзе яго падціскаць да транзіту. А ўжо хто пасля яго будзе, ну, гэта ўжо зусім іншая размова. Таму, калі нам будуць усім, я вам вот шчыра кажу, я ўпэўнены, казаць, усё прапала, усіх пасадзяць, будуць здымаць бюлетэні, хто пабачуць, галасуе супраць, усіх пасадзяць. Нам будуць казаць, запугіваць, все, што заўгодна рабіць, каб гэтага не адбылося. Я вось упэўнены. Таму я думаю, што калі мы з вами пагадзімся з тым, што ўсё прапала, то тады сапраўды ўсё прапала. Но калі ёсць яшчэ магчымасць, і ўсё ж таки я лічу, што гэтая прапанова, ну, яна даволі бяспечная. Ніхто ж не запрашае людзей там нічога такога рабіць. Вось у чым сэнс. Гэтая прапанова, яна, ну, даволі лагічная. Заўсёды, нават калі прыйдзеш на ўчастак, можаш сказаць, я за Лукашэнку прагаласаваць. Ну, то Так, я згоден, калі мы будзем маўчаць, то нават тая бабулька, якая падыходзіць да Лукашэнкі, кажа, заставайцеся, як ж мы без вас. Калі мы будзем маўчаць, то бабулька так і не даведаецца, што пенсію, да, ёй плоціць не Лукашэнка, як яна думае, а беларускі народ, падаткаплацельшчыкі, тыя, хто плаціць падаткі. Артём, а ці так, пытанне яшчэ адзін аргумент невялічкі. Калі ніхто не пойдзе на ўчасткі пісаць, галасаваць супраць усіх, ці, напрыклад, там яшчэ неяк, то можа так адбыцца, што прыйдуць толькі паплечнікі Лукашэнкі, прагаласуюць, ён рэальна набярэ 80%. Ад невялікай колькасці прагаласаваўшых, але набярэ. І што? Ну, вось і чаго мы даб'емся? Разумееце, ну я вось просто давайте лагічна думаць, не эмацыйна, зразумела, хочу сказаць, ну, все сфальсіфікавана, усё дрэнна, усё неправільна, мы будзем казаць, што гэта ўсё незаконна і будзем сядзець тут казаць, наколькі гэта незаконна, і ніяк не ўплываць на сітуацыю. Артём, а ці ёсць разуменне, што рабіць з датэрміновым галасаваннем? Бо мы ўсе ведаем, што гоняць, усіх гоняць, да, бюджэтнікаў, вайсковых, усіх гоняць на датэрміновыя выбары, а калі ты не ідзеш, то пагражаюць звальненнем. Ці ёсць разуменне, што рабіць з гэтым, адмаўляцца, альбо ісці? Якія думкі у вас на гэты конт? Ну, зараз пока абмяркоўваецца, але я ўпэўнены, што ісці трэба. Калі зараз сітуацыя такая, што адмаўляцца ісці ад датэрміновага галасавання, гэта вельмі вялікая небяспека, але таксама вось што там рабіць, мы ўсе разумеем. Ну, то бок, я думаю, што зараз сітуацыя такая, што адмовіцца ісці, ну, конечно, спрабаваць неяк, як кажуць, адпетляць, але калі такая, калі ўжо заставляюць, ну, нам трэба думаць, конечно, ісці. Ну, сфальсіфікуюць у любым выпадку. Тут же ж ідэя ў тым, што, ведаеце, ідэя зараз у тым, што прадэманстраваць, паказаць, а не ідэя ў тым, каб... Бок, чаму раней не ісці на датэрміновае галасаванне? Ну, каб не скралі галасы. Мы разумеем, што скрадуць. Вось мы ўпэўнены ў гэтым, мы зразумеем, што скрадуць. Таму тут трохі іншы падыход. Ну так, Артём, вось таксама цікавая тэма. Апошнім часам шмат спрэчак пра стратэгію дэмсіл на будучыню. Адныя кажуць, што толькі эскалацыя дапаможа перамагчы рэжым, а другія кажуць, што трэба ісці на саступкі і спрабаваць размаўляць з Лукашэнкам, з яго прадстаўнікамі рэжыму і так далей. Цікава, а прыхільнікам якой стратэгіі з'яўляецеся асабіста вы, калі з'яўляецеся прыхільнікам адной з гэтых двух стратэгій? Чаму? Ведаеце, я трохі не разумею стратэгію, калі кажуць дамаўляцца з рэжымам, хто дамаўляцца, якім чынам. Яна для мяне вельмі папулісцкая стратэгія. Вось у чым сэнс. То бок я не магу быць прыхільнікам стратэгіі, якую я не разумею. А яна незразумелая ад слова зусім. Яна незразумелая ў чым.
Ну, дэмакратычныя сілы яшчэ ў 2020 годзе казалі пра тое, што давайце дамаўляцца. Дыялог. Былі прапановы дыялогу рэжыму, но ён адмовіўся. Окей. Там каардынацыйная рада, яна ж была створана ў 2020 годзе для дыялогу, каб выйсці з палітычнага крызісу. Ну, там яе разагналі, ўсіх перасажалі і выціснулі з краіны. То бок, калі былі людзі на вуліцах, да, калі было шмат актыўнасці, тады не сталі дамаўляцца, то зараз стануць. Пытанне, так? Другое. Але ж я разумею, пра што яны кажуць. Яны кажуць, не дамаўляцца з рэжымам дэмакратычным сілам. Гэта не так. Яны кажуць, трэба распусціцца, самараспусціцца дэмакратычным сілам, каб іх не было. І тады Захад пачне дамаўляцца з Лукашэнкам. І гэта прывядзе да таго, што магчыма, рэжым пачне лібералізацыю. Таму што пакуль на яго ціснуць, ён не будзе праводзіць лібералізацыю. Вось з гэтай стратэгіі я пагадзіцца не магу. Таму што рэжым не пачне лібералізацыю ў любым выпадку ўжо. Ён пабачыў, да чаго прывяла лібералізацыя ў 2020 годзе ў яго разуменні, і ніколі ён больш гэту памылку не зробіць.